Людміла Васіленя скончыла аддзяленне народнай харэаграфіі універсітэта культуры і мастацтваў, дзе сустрэлася з будучым мужам, які быў спачатку музычным, а пасля і мастацкім кіраўніком першага прафесійнага недзяржаўнага ансамбля музыкі і танцы «Бліскавіца». Там мы и познакомились с моей жонкой, с Людмилой, и прайшлі до 95 года, до 1995 года, калі, ну, моя жонка понесла нашага сына, ось, і яна павінна была пайсці ў дэкрэт. І праз некаторы час я таксама пакінуў ансамбль, таму што трэба было шукаць нешта новае. У БДПУ на тагачасным факультэце народнай культуры яны стварылі ансамбль «Рэй». За музычны складнік адказваў Віктар, а за харэаграфію — Людміла. Летась маці калектыву пайшла з жыцця. Рэй – это большая дружная семья, да, у которых есть много поколений, есть люди, которые только приходят, это вот первокурсники наши, есть люди, которые очень давно в коллективе, все дружные, мы встречаемся не только в рамках нашего коллектива, еще можем где-то отдыхать, поездки нас всегда сплачивали. И еще раз говорю, это одна большая-большая семья, у которой есть единая цель – это развивать белорусскую культуру, развивать белорусский танец, ну и максимально показывать на разных площадках, концертах вот нашего города, ну и нашей республики. Канцэртная праграма «Танец праз усё жыццё» прысвечана Людміле Васіленя. За 26 гадоў у ансамблі Людміла Яўгенаўна паставіла каля 20 танцаў, лепшыя з якіх паказалі ў вечар яе памяці. Падэспань, матылёт, мазурка. Людміла Яўгенаўна займалася са студэнтамі сама на занятках і экзаменах, а пасля адшліфоўвала майстэрства ў калектыве. Она полностью вводила студентов, что такое народный танец, как его танцевать, начиная с позиций, заканчивая комбинациями и этюдами. Госэкзамен – это полностью практический вид деятельности, скажем так. То есть студенты выступали, они танцевали народный танец. Не только белорусский танец, но и все другие народности, какие существуют. То есть Людмила Евгеньевна профессионал, и она полностью владела знаниями всех танцев. У свой час ансамбль «Рэй» аб'ездзіў танцавальныя фестывалі па ўсёй Еўропе, але Віктар і Людміла Васілені не пакідалі выкладчыцкую працу, бо верылі, што ў студэнтах прачнуцца артысты і прыйдуць у калектыў тыя, хто павернецца тварам да народнай культуры і танца.